Вітаю, шановне гаспадарства. Навіны дня ў эфіры. Анастасія Русецкая. Запрашаю. Міліцыя перайшла на ўзмоцнены фармат няцення службы. Такія захады бяспекі ўвялі напярэдадні правядзення афіцыйнага дня незалежнасці 3 ліпеня. Міліцыянты будуць працаваць як у форме, гэтак і ў цывільным адзенні. Месцы правядзення масавых імпрэзаў будуць кантраляваць з выкарыстаннем сістэмы маніторынгу грамадскай бяспекі. Дадаткова арганізаваныя адмысловыя аператыўна-сітуацыйныя штабы. 3 ліпеня ў сталіцы падчас параду будуць працаваць 24 кантрольна-прапускныя і 140 назіральных пунктаў. Увечары ад палацу спорту да стэлы Менск горад-герой для ўваходу на гала-канцэрт арганізуюць яшчэ 68 дадатковых пунктаў пропуску. У Менску ўжо прайшла фінальная рэпетыцыя вайсковага параду. Не перашкодзіла трэнаванню нават непагадзь. Падчас генеральнай рэпетыцыі жаночы парадны разлік чаканне ў крок пад праліўным дажджом. Адправіць на парад і вечаровы гала-канцэрт каля абеліска Менск горад-герой 30 асобаў. Такое заданне мае рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр «Маці і дзіця». Адпаведнае паведамленне ў чаце працаўнікоў заўважыла выданне «Наша Ніва». Заахвочваць да ўдзелу ў святочных імпрэзах РНПЦ плануе прэміяльна. Працаўнікам абяцаюць прэмію 120 рублёў. Мае такая прапанова і канкрэтна акрэсленыя умовы. 15 чалавек запрашаюць папрысутнічаць толькі на парадзе, яшчэ 15 на святочным канцэрце. МЗС Беларусі прыгразіла еўразвязу асіметрычнымі мерамі ў адказ на новыя санкцыі. Яны будуць звязаныя з узмацненнем жорсткасці умоваў імпарту, а таксама працы ў Беларусі заходніх кампаніяў. Прэс-сакратар ведомства Анатоль Глас назваў новыя санкцыі прахадным этапам для Беларусі і заявіў, што ў краіне актыўна працуе эканоміка, а спробы спыніць развіццё санкцыямі, на ягоную думку, выглядаюць камічна, ды ў выніку аслабяць сам еўразвяз. Пры гэтым прадстаўнік МЗС адзначыў, што для зняцця ўзаемных прэтэнзіяў дарэчны дыялог, да якога Беларусь гатовая ў любых фарматах. Нагадаю, 14-й пакет санкцыяў у дачыненні Расіі трапілі БРСМ і Белома. 29 чэрвеня еўразвяз прыняў абмежавальныя захады, скіраваныя супраць беларускай эканомікі у адказ на ўдзел рэжыму Лукашэнкі ў ваеннай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Больш за 200 гадоў на ўсіх. У Менскім абласным судзе вынеслі прысуд у справе так званых аналітыкаў Святланы Ціханаўскай. Прадстаўнікоў экспертнай супольнасці, палітыкаў і журналістаў завочна асудзілі кожнага на тэрміны ад 10 да 11 з паловай гадоў зняволення і далі ім велізарныя штрафы. Усе 20 фігурантаў крымінальнай справы цяпер за межамі Беларусі. Іх прызналі вінаватымі ў змове з мэтай захопу дзяржаўнай улады, уваходжанню ў склад экстрэмісцкага фармавання ды ў іншых крымінальных злачынствах. Адметна, што насамрэч такога аб'яднання, як аналітыкі Ціханаўскай, не існуе, а некаторыя з асуджаных нават не звязваюць сябе з якімі-небудзь палітычнымі сіламі. Судовы працэс вёў Владзімір Арэшка, вядомы таксама ўдзелам у палітычных справах. Ён пакараў велізарнымі тэрмінамі Рыгора Кастусёва і Александра Фядута ў справе аб захопе ўлады. Таксама ён жа засудзіў на 8 гадоў калоніі Эдуарда Бабарыку. Валер Кавалеўскі патлумачыў свой адыход з аб'яднанага пераходнага кабінету з супярэчнасцямі са Святланай Ціханаўскай. У каментары выданню Deutsche Welle Беларусь экс-дыпламат адзначыў, што побач з лідаркай маюць быць, цытата, асобы, якія цалкам падзяляюць ейныя падыходы. Пры гэтым Валер Кавалеўскі запэўніў, аніякіх канфліктаў ні ў кабінеце, ні з офісам у яго не было. Таксама Кавалеўскі адмаўляе, што падаў у адстаўку з увагі на праблемы з праектам пашпарта Новай Беларусі. Валер Кавалеўскі абвесціў пра адстаўку з пасады прадстаўніка пераходнага кабінету ў міжнародных справах 26 чэрвеня. Святлана Ціханаўская адстаўку аніяк не пракаментавала, толькі падзякавала Кавалеўскаму за працу. Ініцыятыва «Дысідэнт Бай» прызнала палітычнага актывіста і сузаснавальніка свабоднай асацыяцыі спартоўцаў СОС-БЮАЙ Андрэя Гнёта палітвязням. Праваабаронцы заклікаюць дапамагчы мужчыну, якога вышэйшы суд Сербіі пастанавіў экстрадаваць у Беларусь. Сербскія ўлады арыштавалі Андрэя Гнёта ў аэрапорце Белграду летась у кастрычніку на падставе ордару Інтэрполу, выдадзенага на запад Беларусі. Андрэй заставаўся пад вартай з моманту затрымання 6 чэрвеня. Яго перавялі на хатні арышт без дазволу пакідаць кватэру. Міністэрства ўнутраных справаў Расіі абвясціла ў вышук Валерыя Сахашчыка і Вадзіма Пракоп'ева. Адпаведная інфармацыя з'явілася ў базе расійскага ведамства.
Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Валерый Сахашчык і грамадскі дзеяч Вадзім Пракоп'еў названыя арганізатарамі вайсковага фармавання «Пагоня». Аб стварэнні палка «Пагоня» ў складзе інтэрнацыянальнага легіёну ЗСУ Пракоп'еў абвясціў у сакавіку 2022 года. Сузаснавальнікам фармавання медыя назвалі Сахашчыка. Пракоп'еў, які займаў пасаду памочніка камандзіра, пакінуў полк у верасні таго ж года. Паводле Радыё Свабода, летась у ліпені полк «Пагоня» фактычна спыніў існаванне. Віктор Орбан прыехаў у Кіеў. Гэта яго першы візіт ва ўкраіну з пачатку вайны. Прэм'ер-міністр Вугоршчыны сустракаецца з украінскім прэзідэнтам Уладзімірам Зяленскім. Днямі Орбан і Зяленскі правялі кароткія перамовы на саміце еўразвязу ў Брусэлі. Гэта адбылося да выступу прэзідэнта Украіны перад лідарамі еўразвязу, на якім ён заклікаў павялічыць ваенную дапамогу ягонай краіне. Паводле падлікаў МЗС Літвы, Будапешт блакаваў або працягвае блакаваць 41% рашэнняў еўрапейскага звязу адносна Украіны. Орбан заяўляў, што Вугоршчына не згодная з пачаткам перамоваў аб уступленні Украіны ў еўразвяз і не будзе ўдзельнічаць у планаваным пашырэнні падтрымкі НАТО для Кіева. Таксама Орбан неаднаразова выказваўся супраць паставак зброі ў краіне і за зняцце санкцыяў з Масквы. Напярэдадні Вугоршчына да канца года ўзначаліла Раду еўразвязу. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, Орбан пастанавіў наведаць Украіну пасля саступак у пытанні правоў вугорскай меншасці ў Закарпатці. Верховны суд США пацвердзіў частковы імунітэт Дональда Трампа ад судовага пераследу. Гэтае рашэнне найхутчэй адкладзе працэс абвінавачання былога прэзідэнта ў справе змовы з мэтай адмяніць вынікі выбараў 2020 года, а таксама паўплывае на іншыя справы супраць яго. На меркаванне аналітыкаў гэта зніжае верагоднасць таго, што Трампа будуць судзіць да лістападаўскіх выбараў. Сам былы прэзідэнт назваў гэтае рашэнне перамогай дэмакратыі, а вось ягоны апанент на выбарах і дзейны прэзідэнт Джо Байден лічыць такое рашэнне Верховнага суда небяспечным прэцэдэнтам і падрывам прынцыпу вяршэнства права. Супраць Дональда Трампа заведзеныя адразу 4 крымінальныя справы. 2 з іх аб умяшанні ў выбары і аб спробе захопу ўлады. У апошняй гаворка пра штурм Капітолію ў студзені 2021 года. У Беларусі зноў на 1 капейку падаражэла паліва. Пра гэта паведамляе канцэрн «Белнафтахім». Цяпер літр, напрыклад, 92-го бензіну каштуе 2 рублі 33 капейкі, а літр 98-га – 2 рублі 65 капеек. Гэта ўжо 7-е падаражэнне з траўня. Белнафтахім заяўляў, што плануе падняць цэны на паліва агулам на 8 капеек. Робяць гэта паступова, плюс 1 капейку да цаны дадаюць штотыдзень. Наступнае падаражэнне чакаецца 9 ліпеня. Вырваныя з коранем дрэвы, паваленыя слупы электралініяў, залітыя вуліцы. Такія наступствы непагадзі сёння назіраюць беларусы ва ўсёй краіне. А Міністэрства энергетыкі тым часам падлічвае страты ды аднаўляе пашкоджаную інфраструктуру. Асабліва пацярпела поўнач краіны, навальніца, град і моцны лівень абрынуліся на Полаччыну. Мясцовыя жыхары дзеляцца відэа ў сацсетках, некалькі вуліцаў ператварыліся ў рэкі. У Вушацкім раёне на 27гадовага мужчыну павалілася дрэва. З траўмай галавы яго даставілі ў бальніцу. Агулам у краіне электразабеспячэнне перарывалася амаль у 8 сотнях населеных пунктаў. Ветрам паваліла больш за 70 дрэваў, пашкодзіла дахі некалькіх дзясяткаў жылых дамоў. Складаныя ўмовы надвор'я захаваюцца ў Беларусі сёння. З-за моцных дажджоў аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы заўтра.